Упершыню фестываль «Берагіня» прайшоў у 1998 годзе, сёлета ён ужо 9-ы па ліку. Гэта унікальны фестываль, які з мерапрыемства раённага маштабу пераўтварыўся ў важную падзею культурнага жыцця Беларусі. У гэтым годзе сярод удзельнікаў аўтэнтычныя гурты з нашай краіны, а таксама самабытныя выканаўцы з Сербіі, Чэхіі, Польшчы, Расіі, Літвы і Украіны. Усяго ў святочных выступленнях сёлета прымуць удзел больш як 900 самадзейных артыстаў. Узорны дзіцячы калектыў «Рудабельскія зорачкі» нязменны удзельнік «Берагіні». У апошні час состав, правда, значно змянился, але тут все ровно сподіваються на добре выступление. Урешті отриманные ранее узнагороды обов'язывают. Лауреат, гран-при, диплом комиссии Республики Беларусь по справам ЮНЕСКО. Нашому ансамблю пошанцевало выступить перед президентом Уляскавичах Петриковского района. Александр Григорьевич дал высокую отзнаку нашей праці. И сказал, что мы на правильном шляху, что дети проникаются своей историей, краю своего, своими коренями, традиционной культурой. Основная задача Республиканского фестиваля «Берагіня» – поддержка народной творчести, захование мастацкой культуры и долучение до фестивального руху новых фольклорных коллективов. Отсюда и география его проведения. Одна з асаблівасцяў фестываля «Берагіня» у тым, што ён праходзіць не толькі непасрэдна ў гарадскім пасёлку Акцябрскі. Сёлета, напрыклад, самадзейныя артысты наведуюць вёскі Светлагорскага, Акцябрскага і Калінкавіцкага раёнаў Гомельскай вобласці, а таксама Глузскага, Магілёўскай. Прычым разам з беларускімі на сцэну выйдуць і замежныя калектывы. У гэтым годзе фестываль мастацтва «Берагіня» пройдзе з 23 па 26 чэрвеня пры падтрымцы Міністэрства культуры Беларусі і Гомельскага аблвыканкама, а таксама пад патранатам ЮНЕСКА у праграме свята майстар-класы па народных спевах і танцах, круглы стол наконт развіцця ў Беларусі фольклорнага руху і нават рыцарскія спаборніцтвы. Але самае галоўнае ўсё ж такі выступленні калектываў. Для таго, каб трапіць на фестываль, ім, дарэчы, прыйшлося прайсці дастаткова строгі адбор. Делаем свой в районе отбор, области производят свои какие-то зональные отборочные туры. И, конечно, при приглашении зарубежных коллективов мы смотрим то, чтобы коллектив, конечно, соответствовал основным направлениям, жанру фестиваля. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Октябрьский район.